Усіх вітаю, усіх вітаю. Я Василь Дранько-Майсюк. І Алена Баярова, мы рады вітаць вас. Так, гэта ўсё разам літаратурны вір, і ведаеце, у нас вельмі святочны настрой. Калі хтосьці зараз там працягвае святкаваць все яшчэ Новы год, альбо каляды, якія па ўсіх законах можна яшчэ святкаваць да 6 студзеня, то у нас з Аленай сёння незвычайны настрой, таму што мы атрымалі вось такі падарунак. Паглядзіце. Уладзімир Кадыка на узвеях дзён. Вось, кніжачка 86-го года. Рэдактарам яе быў Рыгор Барадулін. Уступнае слова напісаў Міхась Стральцоў. Вось. А Уладзімир Кадыка гэта паэт, у якога 3 студзеня дзень нараджэння. Ён нарадзіўся ў 1905 годзе, і сёння круглая дата. 120 гадоў з дня нараджэння гэтага дзівоснага творцы. Мы цэлы дзень чыталі гэтую кніжачку, цэлы дзень глядзелі, гарталі, забылі пра ўсё літаральна. Ну і я быў зачараваны яго паэзіяй, і Алена таксама, она просто не магла, я не мог яе забраць гэтую кнігу. Дарэчы, чым табе вершы Кадыкі спадабаліся? Мне спадабаліся яго вершы, яны незвычайныя, ён не такі, як усе. Той час, калі ў 30-е гады большасць пісала прымітыўныя соцрэалістычныя дрындушкі, ён складаў эстэцкія, цікавыя, непаўторныя вершы. Так. Кадыка, ён заўсёды імкнуўся пісаць больш складана, адшукваць новыя словы, там нейкія сапраўды незвычайныя эпітэты. Яго за гэта гаялі, яго за гэта крытыкавалі, яго за гэта творча ламалі ў 30-е гады, у тыя самыя 30-е гады. Вось. І ён, бедны, стараўся перавыхавацца. Ён стараўся пісаць так, як трэба, але ўсё роўна не атрымлівалася. Усё роўна ён быў самім сабой. І вось мне гэта вельмі падабаецца. Алене таксама. Вельмі цудоўна, калі пісьменнік, нягледзячы ні на што, застаецца самім сабой, не гледзячы ні на якія рэпрэсіі, не гледзячы ні на якія хмары, праўда? Праўда. Вось, мы выбралі для вас сёння два вершы. Два вершы складзеныя ў 1928 годзе. Гэта яшчэ быў НЭП. Гэта яшчэ было спадзяванне, што ўсё ў нас будзе як мае быць. Гэта яшчэ была беларусізацыя. Вось, Уладзімир Кадыка ў гэты час быў сябрам суполкі ўзвышша, прынамсі, з пачатку 29-го года. Ён з 1 па 4 нумар быў сталым аўтарам і часопіса, і гэтай жа самай нашай цудоўнай эстэцкай арганізацыі. Я выбраў верш такі больш, магчыма, жорсткі, такі больш экспрэсіяністычны, там пра кошку, пра мышку, ну і пра розныя іншыя расчараванні. Верш пра ўзаемаадносіны мужчыны і жанчыны. Вось, зараз я вам яго прачытаю з гэтай цудоўнай кнігі. Вот послухайте. Под столом зловила кошка мышь. Хруст костей наполнил морок хаты. Неяк модно ты в окно глядишь, и настрой твой выдался проклятый. Робка гледжання была твоя сумаваць за садам кожны вечар. А цяпер у чаргу сумую я. Хто ж мяне гаротнага палечыць? Не хочу цябе агітаваць, знаеш ты, чаго мне варты мітынг. У цябе таксама галава, каго хочаш слухай і любі ты. Да сяброў хацела, дык ідзі. Думаеш, шукаю я ахвяры, і з табой все роўна я адзін, розных душ суладдзя, толькі мары. Пойдзеш ты, напэўна, праз раку, паглядзі ў люстэрак роднай плыні, некалі давала ты руку, што не здрадзіш у нашай пуцявіне. І тады я ведаў гэту быль. Я даўно слоў звонкіх знаю таннасць. Прашумелі ў досведках дубы, бедны верш пра шчырую адданасць. У сэрцы смех тугой не апавіць і напорнасць думак не расплёскаць. Не затым гарэць агнём крыві расцвіталі раннія пялёсткі. Не затым дазоры шлі і мы, каб стаяць на сходах прошлай раты. Под столом зловила кошка-мышь. Хруст костей наполнил морок хаты.
Вось такі дастаткова, як я сказаў, экспрэсіяністычны верш пра расстанне і пра тое, што трэба умець з непатрэбным чалавекам раставацца, а ісці і шукаць таго, з кім табе добра, з кім табе утульна, з кім табе выдатна, з кім табе цудоўна. Вось. У спадарыні Алены верш не такі жорсткі, але таксама напоўнены тугой і нейкім такім чаканнем. Але што я ўсё кажу, калі ласка. Драбіны коцяцца з гары, ужо хутка будзем каля вёскі. Мне хочацца дагаварыць пра недацвіўшыя пялёсткі. На небе сінім метульга хмурынак шэрых, за балотам густы нагадвае гай аб тым, чаго не знойдзеш потым. Па ржэўніку і па кустох віецца срэбра павуціння, знаёмы бачу я парог у глыбі асенняга адцення. Мы выйдзем на бок травы і сцежкаю пакацім далей. Ваўкі над тым тут ходзяць выць, каго за волю расстралялі. Ступае конь наш капытом, а я адзін між вас бяздомнік, загінуўшы барацьбітом, вянок журбы кладу на помнік. І вы, і я, мы разам усе аб гэтым гутарым і марым. Праходзіць вечар паўсе з усмешкай ветлівай на твары. Мы рады вечару ў палёг, ён нас здаровіць прахалодай. Тумане гэтым, што палёг, і мы туляемся без роду. І мы хадзілі каля сёл, як зблуджаныя пілігрымы. Люблю і я твой новы дол, мой край, да безвачы любімы. Твае і радасці, і сум, між дзён і досведкаў старэчых я па сусветнай пранясу і родных сноў не пакалечу. Не злуй, фурман, браток, не злуй, нічога мы з табой не згубім. Праедзем ціха па сялу, прыемна, зморшчаным і любым. Такія цудоўныя словы, сяло прыемна зморшчанае і любае. Гэта адзін з лепшых падарункаў, які мы з Аленай атрымалі на Новы год. Владзімір Хадыка на ўзвеях дзён. Я думаю, што вось, глядзі, вось. Я думаю, што гэтая кніга планавалася да ягонага 80-годдзя, напэўна, была выйсці ў 85-м годзе, але выйшла ў 86-м. І атрымалася так, это 86-й год. Для Беларусі ён быў трагічны тым, што была чарнобыльская катастрофа, а для Хадыкі 36-й год, а праз 50 гадоў выйшла гэтая кніга, для Хадыкі ён быў трагічны тым, што яго ў 36-м арыштавалі. Ён пазбег першай хвалі рэпрэсій у 30-м годзе, другой хвалі рэпрэсій з цяжкасцю, але пазбег, але ў 36-м яго ўзялі і больш не выпусцілі. У 40-м ён трагічна загінуў у лагерах. У другой палове 50-х яго рэабілітавалі, выйшла кніга выбранага ў канцы 50-х, але на вялікі жаль і па сёння поўнага збору твораў Владзіміра Хадыкі, пісьменніка, які сапраўды быў ні да кога не падобным, пісьменніка, які пісаў як хацеў, складаў вершы пра тое, што яму цікава, а не што цікава там, наверсе. Скажам так, поўнага збору пакуль няма. Але мы вас будем радаваць новымі, нечаканымі, новымі для вас, для нас, нечаканымі вершамі гэтага дзівоснага пісьменніка, і, магчыма, заўтра ці паслязаўтра што-небудзь яшчэ прачытаем з паэтычнай спадчыны Владзіміра Хадыкі, якому 3 студзеня спаўняецца, ці споўнілася б, так правільна казаць, 120 гадоў. Літаратурны вір любіць сваіх паэтаў і радуецца, што ў нас былі такія выдатныя творцы. Цудоўнага вам свята, навагодня-каляднага. Напішыце, як вам гэтыя вершы і якія падарункі атрымалі вы. Да сустрэчы. Всяго самага добрага. Пакуль-пакуль.